Што стала прычынай самагубства намесніка начальніка цэха на прадпрыемстве «Гродна-Азот»? Што адбываецца цяпер на прадпрыемстве і як уплывае на бяспеку і працоўную атмасферу адсутнасць незалежных прафсаюзаў? Тут Ганна Соўць, гэта «Пік свабоды». Пра абставіны самагубства намесніка начальніка цэха на прадпрыемстве «Гродна-Азот» пагаворым з прадстаўніком рабочага руху Юрэм Рававым, які раней быў лідарам страйку на «Гродна-Азот». Добры дзень. Добры дзень, Ганна. Вядома, што трагедыя здарылася ў пазамінулую суботу. Паводле крыніцаў «Свабоды» намесніка начальніка цэха на «Гродна-Азот» знайшлі павешаным непадалёк ад заводу. Вядома, што яго завуць Андрэй. Што вядома рабочаму руху на гэты момант? Што вашыя крыніцы на прадпрыемстве гавораць? Так, Ганна, загінула звалі Андрэй, і працаваў ён намеснікам начальніка цэха аднаўлення з'едлівага натру і быў адказны за тэхналогію. І яго знайшлі цела ў лесапаркавай зоне непадалёк ад заводу ў канцы красавіка. І шкада, у Андрэя засталося двое дзяцей. Гэта было звязана, як мы разумеем, з праблемамі, якія былі ў цэху, і з тым доўгам, які на яго генеральны дырэктар хацеў павесіць у памеры больш за 1 мільён рублей, што ён будзе плаціць яго ўсё сваё жыццё, працуючы на заводзе. А маглі б вы больш падрабязна пра гэта расказаць? Прычынай стала разбіральніцтва з праблемай абсталявання цэху. Разбурылася цэгла у печах для спальвання адходаў. Цэгла была куплена неякасна расійскай вытворчасці і не вытрывала тых тэмператур, якіх патрабавала спальвання гэтых адходаў. І Андрэя шкада хацелі зрабіць вінаватым і павесіць на яго доўг у памеры больш за 1 мільён беларускіх рублей. І генеральны дырэктар сказаў, што будзеш сплачваць ўсё жыццё, працуючы на гэтым заводзе. І раней гэтую цэглу куплялі імпартную, але гэтым разам у тым ліку падаецца, што за санкцыі закупілі расійскую, і дайшло вось да такой трагедыі. Акрамя таго, што не стала Андрэя, яшчэ адзін чалавек з кіраўніцтва цэху злёг у гэты ж дзень пасля гэтай трагічнай планёркі з інфарктам. А кіраўнік цэху, падаецца, да гэтага моманту знаходзіцца ў псіхіятрычным дыспансеры. Мы пакуль не можам незалежна пацвердзіць гэтую інфармацыю і будзем спасылацца на крыніцы, якія вы маеце. Крыніцы свабоды таксама пацвярджаюць гэтую інфармацыю. А які прыблізна заробак у намесніка начальніка цэха? Давайце ацэнім, як доўга яму давялося б сплачваць гэтую вялікую суму. $1000, каля недзе 33 000 рублей павінен зарабляць чалавек з такой адказнасцю. І падаецца, што немагчыма было б сплаціць за ўсё жыццё такія грошы. Вядома, што яму было больш за 40 гадоў, засталася жонка, двое дзяцей. Крыніца свабоды кажа, што паводле калегаў гэта быў вельмі спакойны, вельмі ўраўнаважаны чалавек. Што яшчэ вядома пра яго? Мне вядома, што ён быў такім чалавекам актыўным у малодшыя свае годы, бо я хочу адзначыць, што ўжо з 20-го года не працую на заводзе, і што ён быў у савеце маладых работнікаў. Гэта такая, можна сказаць, чырвоная арганізацыя, але былі вялікія надзеі у маладых людзей на заводзе, што гэта месца, дзе пачуюць, і не так шмат туды людзей вступала. Вось Андрэй быў адзін сярод людзей, якія былі ў гэтым савеце маладых работнікаў. А вы называеце гэта чырвонай арганізацыяй? Патлумачце, калі ласка, што гэта азначае?
Так, прабачце за такія жарганізмы. Ну, конечно, эта арганізацыя была цалкам, яна і дагэтуль ёсць цалкам падкантрольнай адміністрацыі завода, дзе, конечно, ніякія рашэнні маладых работнікаў не ўплываюць на жыццё прадпрыемства, але просто такім чынам адміністрацыя трымае пад кантролем моладзь, падкідваючы нейкія грошы на адукацыйныя забаўляльныя мерапрыемствы, якія могуць арганізоўвацца сярод моладзежы. А ці гэта распаўсюджаная практыка, калі нешта здараецца, адказны ці каго палічыць адказным павінен сплаціць вельмі вялікую суму, і гэта гады, каб сплаціць гэтую суму? Ці гэта ўпершыню такое адбылося? Не, не ўпершыню, конечно, такое адбывалася, але у большасці выпадкаў, амаль ва ўсіх выпадках, завод сам плаціў за такія праблемы з тэхналогіяй, а максімум, які маглі забраць у чалавека, які мог зрабіць памылку, але я не лічу, што тут гэты выпадак, менавіта памылка Андрэя, ўсё на гэта указвае. Але ў іншых выпадках маглі забраць прэмію, маглі забраць матывацыйную часть заробка, можа нават не на адзін месяц, а на некалькі, але, канешне, гэта не гаворка пра такія сумы. Не буду ўхадзіць у падрабязнасці, але шмат выпадкаў, калі кіраўніцтва завода закупляла абсталяванне на сотні тысяч долараў, на мільёны долараў, і яно потым не падыходзіла, і гэта ўсё проста нейкім чынам растварялася і просто ішло ў страты завода без якіх там-небудзь наступстваў для прымаючых рашэння. Паводле крыніцаў свабоды кіраўніцтва спрабуе гэтую історыю схаваць. Якія шансы на расследаванне трагедыі, прычынаў трагедыі і прыцягвання хоць да якой адказнасці людзей, чые дзеянні маглі падштурхнуць Андрэя да самагубства? Ну, мне вельмі шкада, але падаецца, што ў сённяшняй Беларусі гэта немагчыма альбо амаль немагчыма будзе прыцягнуць да адказнасці Ігоря Ляшенка, бо гэта ўжо не першы выпадак з гэтым чалавекам. На гомельскім хімічным заводзе таксама была падобная сітуацыя і таксама было самагубствам. І дагэтуль Ігор Ляшенка ён у фаворе сярод тых, хто кіруе прамысловасцю ў Беларусі. Можа, гэта нейкім чынам звязана з тым, што пад кіраўніцтвам Ігора Ляшенка толькі за 24 год Александр Лукашенко атрымаў 35 мільёнаў долараў, якія былі ўкладзены ў будаўніцтва рэзідэнцыі ў Сочы. Падаецца, што так. Давайте удакладнім для нашай аўдыторыі, хто такі Ігор Ляшенка, бо не ўсе ведаюць. Так, Ігор Ляшенка – гэта чалавек, які, падаецца, быў віцэ-прэм'ерам у нейкі час у Беларусі, які працаваў у канцэрне «Белнафтахім», кіраваў гомельскім хімічным заводзе, а пасля 2020 года прызначаны генеральным дырэктарам горадня «Азот». То бок, такі лаяльны кар'ерыст, у якога ў кабінеце вісіць партрэт Сталіна. Партрэт Сталіна вісіць? Вы самі бачылі, ведалі? Так, і магу вам падаслаць лінк на гэтае фота, дзе ён сядзіць давольны, а на фоне Сталін на нейкім савецкім плакаце з дзецьмі. Звычайна партрэт Лукашэнкі павінен быць у кіраўніка прадпрыемства? Партрэт Лукашэнкі абавязкова. І такая камбінацыя яна ж не перашкаджае. Скажыце, калі ласка, якая агулам цяпер сітуацыя на Гродна-Азоце паводле вашых крыніцаў? Як шмат людзей за гэты час былі вымушаныя звольніцца, з'ехаць, уцякаючы ад рэпрэсіі? Як шмат проста іх звольнілі, як шмат аказаліся за кратамі? Шкада, але нейкіх дакладных лічбаў у мяне няма. Магу толькі сказаць аб тым, што Гродна-Азот яшчэ да 2020 года быў месцам, куды было не так лёгка трапіць, працаваць, таму што заробкі былі трохі вышэйшыя, ніж недзе ў іншых месцах у горадзе. Але зараз сотні вакансій, ідзі, працуй, але не хачу, таму што пасля 2020 года шмат узмоцнена адміністрацыя супрацоўнікамі КДБ, былымі супрацоўнікамі КДБ, шукаюць пастаянна нейкую такую дзяржаўную небяспеку на прадпрыемстве.
Людзі не могуць праносіць тэлефоны мабільныя свае асабістыя на прадпрыемства, бо нібы гэта дае магчымасць рабіць фотаздымкі таго, як выглядае прадпрыемства. Хаця не перашкаджае таму, хто хоча гэта зрабіць, вайсці ды прынесці і зрабіць гэтыя здымкі. Але такая атмасфера, яна, канешне, ўжо нагадвае нейкую там карную калонію, а не прадпрыемства, дзе ты можаш з лёгкасцю пачынацца раніцай і ісці туды на працу. А ці гэта такая атмасфера ва ўсіх прадпрыемствах на Беларусі, ці выключна зараз на Гродны Азот? І калі выключна на Гродны Азот, то з чым гэта вы звязваеце? З такіх цывільных прадпрыемстваў, дзе не прадукуецца там нейкія тавары там двайнога прызначэння, падаецца, што Гродны Азот адзіная. Куды нельга прыйсці з асабістым смартфонам. Дзейнасць гэтага прадпрыемства было прадметам расследаванняў, не аднаго расследавання, у тым ліку, як Беларусь удзельнічае, дапамагае Расіі ў вайне супраць Украіны. Што вядома вам пра гэта? Менавіта пра супрацу з Расіяй у кантэксце вайны з Украінай? Так. Магу сказаць толькі тое, што філіял Гродны Азот, з таго, што мы можам сказаць дакладна, прадукуе сыравіну для бронежылетаў і забяспечвае сваім капралактамам вытворчасць, якая патрэбна зараз рускім больш, чым раней. А як знаходжанне пад санкцыямі ўплывае на працу прадпрыемства, на заробкі, і зноў жа на працоўную атмасферу? Сітуацыя з заробкамі, я б яе параўнаў на Гродны Азот з коштамі на паліва ў Беларусі. Кошт нібы расце, все разумеюць, што ён планава будзе трохі падрастаць, але сказаць, што зараз гэта месца, дзе ты можаш сабе дазволіць якаснае і нармальнае жыццё, не хутчэй, як і на другіх іншых прадпрыемствах людзей звязваюць жытлом, нейкімі яшчэ штукамі такімі, што людзі не могуць вырвацца адтуль. Але на нейкіх пазіцыях, дзе патрэбна адукацыя, веданне хімічнай тэхналогіі і іншых звязаных спецыяльнасцяў з заводам, кваліфікацыя можна зарабляць 3000 рублёў, але, канешне, пераважная большасць людзей зарабляе менш па 2000, а можа трохі менш. Цяпер у Беларусі дзейнічаюць толькі праўладныя прафсаюзы, у структуры Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. Як адсутнасць незалежных прафсаюзаў, які вынік гэта дае для працы людзей, для працы такого прадпрыемства, як Гродны Азот? Вельмі дарэчнае пытанне, таму што старшыня прафсаюза незалежнага на Гродны Азот менавіта зараз сядзіць, знаходзіцца ў Новаполацкай калоніі за садзейнічанне нібы экстрэмісцкім фарміраванням, бо ён ананімна паразмаўляў з Белсатам, а ў офісе незалежнага прафсаюза было назіранне відэа і слухалі аўдыа. І менавіта гэта было падставай у судзе, каб кінуць яго за краты. Цалкам зруйнавана арганізацыя прафсаюзная, і можа, калі б было такое месца, дзе ты мог бы прыйсці і шукаць абароны, то лёс Андрэя выглядаў бы іначай. І я хочу сказаць, што на Гродны Азот, падаецца, была адна з найсільнейшых такіх арганізацый на заводзе, бо яна яшчэ была зарэгістравана ў 90-е годы, і ў адрозненне там ад арганізацый, якія намагаліся працоўныя зрабіць у 2000-е, гэта яшчэ было магчыма, і до 22-го года яе не ліквідавалі, хоць і арганізацыя жыла пад рэпрэсіямі. А праўладная ячейка Белхім прафсаюза, канешне, займалася зусім іншымі справамі, такімі як размеркаванне нейкіх
сацыяльных плюшак, білеты ў тэатр, басейн, зарганізавання тур злётаў і ніякай гаворкі там пра тое, каб ты прыйшоў туды па абарону, а яшчэ і нейкую калектыўную абарону людзей, якія аб'яднаныя ў гэты праўладны прафсаюз. Ну, гаворкі быць не магло і зараз быць не можа. Вот вы казали про тое, што там расійская цэгла была купленая, расійскае абсталяванне, а не імпартнае, як раней праз санкцыі. Наколькі агулам зношанае абсталяванне цяпер? Ці адпаведным чынам яно замяняецца? Як это ўплывае на бяспеку, ну, у тым ліку, вот гэтая сітуацыя, што здарылася? Я не могу конкретовать, але скажу вам так, что начальники цехов, конечно, намагаются калі плануюцца ремонты штогадовыя ў цехах, дадаць туды ў лісты того, што патрэбна быць заменена шмат чаго, што зношана. Працы па мадэрнізацыі вядуцца, але, канешне, гэтага недастаткова, і падаецца, што стратэгія менавіта там Белнафтахіма да горадня Азот, нам не патрэбна тут ніякая энергаэфектыўнасць альбо дадатковая бяспека. Нам трэба, каб гэты горадня Азот папросту перапрацоўваў газ і даваў нам прыбыткі ў тыя моманты, калі прыродны газ у свеце стоіць дорага, сыравіна, з якой прадукуюць азотныя ўгнаенні, самае важнае. І шкада, але знаходзяцца грошы, каб вывесці праз афшоры на будаўніцтва рэзідэнцыі, а на важныя ремонты і закупку нового абсталявання не. Альбо, шчыра кажучы, так, не заўсёды. Скажите, калі ласка, до 2020 года і пасля, як часта былі аварыі, узнікалі розныя інцыдэнты, якія маглі прывесці да дрэнных наступстваў? Розныя здараліся выпадкі на прадпрыемствах, але ўсё яно больш-менш мае характар такі лакальны, бо ўсё ж такі гэта велізарнае прадпрыемства, дзе была прыкладзена вялікая колькасць гадзін працы інжынераў, і нават пасля 50 і больш гадоў працы горадня Азот і яго цэхоў, нават калі нейкія аварыі могуць здарацца, яны могуць лакалізавацца тым забеспячэннем, якое ёсць, адсекаць трубаправоды, калі не першы, то другі будзе спрацоўваць. І з гэтага пункту гледжання насамрэч все не так кепска, хоць і пагаршаецца. Як шмат вы працавалі на гэтым прадпрыемстве? Можаце нагадаць нашай аўдыторыі, чаму вы вымушаныя былі пакінуць яго? Я працаваў з 2013 по 2020 год на горадня Азот у цехе гідрыравання бензола у якасці апаратчыка гідрыравання, і ў 2020 годзе я быў абраны старшынёй стачкама, і пасля спроб затрымання мяне 25 августа 2020 года я там працаваў, а потым вымушаны быў з'ехаць у Польшу. Рабочы рух, які вы прадстаўляеце, узнік у 2020 годзе, у ім аб'ядналіся беларускія рабочыя, у тым ліку лідары, актывісты страйкамаў 2020 году. У кастрычніку 2021 году рабочы рух першым у Беларусі быў прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем. А ў 2023 годзе Гомельскі суд вынес жорсткія прысуды 10 фігурантам справы рабочага руху. Раскажыце пра дзейнасць, пра актыўнасць рабочага руху цяпер. Рабочы рух на сённяшні дзень гэта арганізацыя, якая з-за таго, што яна створана працоўнымі лідарамі страйкамаў, актывістамі з падобнымі лёсамі на мой, займаецца тым, што глядзіць на гэтыя дзяржаўныя прадпрыемствы, глядзіць на рукі адміністрацыі, якая збірае дадзеныя пра
тое, як функцыянуюць гэтыя прадпрыемствы, якія праблемы маюць людзі. І мы выпускаем з рэгулярнасцю свае расследаванні ў супрацоўнічестве з журналістамі, расследавальнікамі. І дагэтуль мы гэтым займаемся, хоць гэта дзейнасць ужо не асноўная для многіх з нас, бо тыя, хто знаходзяцца ў міграцыі, не заўсёды ўвесь цэлы час могуць прысвячаць. А што адносна прысуда, так, у 21 годзе у верасні былі затрыманыя десяткі чалавек, але 10 чалавек па справе рабочага руху засталіся за кратамі, і дагэтуль знаходзяцца у калоніях, але пераважная большасць пераведзена ў магілёўскую турму, дзе адбываюць свае тэрміны у даволі жорсткіх умовах да гэтага дня. Сярод іх таксама працоўныя горадні Азот, Владзімир Журавка, Сергей Шелест, Андрей Пагіріла. Гэта што тычыцца магілёўскай турмы. А у Новаполацку, як я ўжо ўзгадваў, падаецца, у самай жорсткай калоніі ў Беларусі знаходзіцца Андрей Ханевіч і адбывае свой тэрмін. У наступным тыдні чакаецца візіт прадстаўніка Злучаных Штатаў Джона Кола ў Менск і вызвалення чарговай групы беларускіх палізняволеных. І мы спадзяемся, што прадстаўнікі рабочага руху могуць быць у гэтай групе. Дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі ў эфір Радыё Свабода. Дзякуй вам. Гэта быў прадстаўнік рабочага руху Юрый Рававы. На гэтым я, Ганна Соусь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.